Евангелле паводле Яна. Падчас вячэры Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, не толькі за іх прашу, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ува мне і я ў табе, каб і яны былі ў нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. І славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб яны былі адно, як і мы адно. Я ў іх, а ты ува мне, каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я ёсць, каб бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойча справядлівы, свет не пазнаў цябе, але я пазнаў цябе, і яны пазналі, што ты паслаў мяне. Я адкрыў ім тваё імя, і будуць адкрываць, каб любоў, якою ты палюбіў мяне, у іх была, а я у іх.